Добрый дзень, паважаныя сябры, 25 урок словазлучэння. Нагадаю, словазлучэнне гэта сэнсава-граматычнае адзінства двух або некалькіх самастойных слоў, звязаных падпарадкавальнай сувяззю. Словазлучэнне можна вылучыць у сказе, вызначаючы сэнсавыя граматычныя сувязі паміж словамі. У сказе «высокія травы звенелі расою на золку» можна вылучыць наступныя словазлучэнні. Высокія травы звенелі расою, звенелі на золку. Трэба запомніць і вывучыць на зубок. Словазлучэннямі не з'яўляюцца дзейнік і выказнік, формай меднага выказніка, спалучэнне аднародных членаў сказа, спалучэнне з адасобленымі членамі сказа, складаная граматычная форма часцін мовы, напрыклад, будучага часу дзеяслова, загаднага і моўнага ладу дзеяслова, даўно мінулага часу дзеяслова, найвышэйшай ступені параўнання прыметніка і вышэйшай ступені параўнання прыслоўя, склонавая форма назоўнікаў займеннікаў і субстантываваных часцін мовы з праназоўнікамі. Састаўныя лічэбнікі таксама не з'яўляюцца словазлучэннем. Словазлучэнні будуюцца на залежнай падпарадкавальнай сувязі, таму адно са слоў з'яўляецца галоўным, а другое залежным. Разглядзім гэта на прыкладзе сяброўскія адносіны. Адносіны галоўнае слова, ставім пытанне да сяброўскія, адносіны якія? Сяброўскія. Граматычная сувязь паміж словамі ў словазлучэнні выяўляецца ў тым, што залежнае слова прымае тую форму, якой патрабуе галоўнае. Сэнсавая сувязь выяўляецца ў тым, што словазлучэнне ўтвараецца толькі са слоў з пэўным лексічным значэннем. Мы можам сказаць высокае дрэва, але не скажам кіслае дрэва. Заўвага, неабходна адрозніваць свабодныя фразеалагічныя словазлучэнні. Фразеалагічныя словазлучэнні з'яўляюцца адным членам сказа, таму ўваходзіць у склад адной сінтаксічнай адзінкі у якасці галоўнага ці залежнага слова. Гадаць на кафейнай гушчы. Падбудовай словазлучэння разумеецца ўвесь набор часцін мовы, які ўваходзіць у словазлучэнне. Марфалагічная будова словазлучэння ў восеньскім паветры, прыназоўнік, прыметнік і назоўнік у месным склоне. Марфалагічная будова словазлучэння не выканаў абавязкаў. Часціца, дзеяслоў у форме прошлага часу, назоўнік у родным склоне. Словы ў словазлучэннях звязваюцца адным з трох відаў падпарадкавальнай сувязі, дапасаваннем, кіраваннем або прымыканнем. І зараз іх разглядзім болей падрабязней. Што хочацца сказаць, гэта тое, што не ўсе, нават з школьнай праграмы, запомнілі і вывучылі тры віды спосаба сувязі ў словазлучэннях. Таму паехалі. Першы спосаб сувязі гэта дапасаванне. Такі від сувязі, пра якое залежнае слова, прымае тую граматычную форму, што і галоўнае. Пры змене формы галоўнага слова абавязкова змяняецца і форма залежнага. Прыметнікі, дзеепрыметнікі, парадкавыя лічэбнікі, займеннікі пэўных разрадаў у адзіночным ліку дапасуюцца да назоўнікаў у родзе і склоне, а ў множным ліку толькі ў склоне. Напрыклад, з новага дома прыметнік новага дапасуецца да назоўніка з дома у форме адзіночнага ліку мужчынскага роду роднага склону. Наступны тып сувязі гэта кіраванне. Такі від сувязі паміж словамі, калі залежнае слова становіцца ў форму таго ўскоснага склону, якога патрабуе галоўнае. Форма склону залежыць ад лексіка-граматычнага значэння галоўнага слова і сэнсу залежнага. Кіраваць здольны ўсе самастойныя часціны мовы, а падаюцца толькі кіраванню словы з прадметным значэннем: чытаць кнігу, чытаць у кнізе, чытаць сябру, чытаць сябрам. Паколькі многія формы склону ўжываюцца з праназоўнікамі, адрозніваюць праназоўнікавае і беспраназоўнікавае кіраванне. Гэтае пытанне пра віды кіравання праназоўнікавае і беспраназоўнікавае не сустракалася, па-мойму, ні разу, як я рашаў тэсты. Але віды сувязі вы, канешне, павінны ведаць. Сутнасць прымыкання ў тым, што залежнае слова звязваецца з галоўным толькі паводле сэнсу, бо з'яўляецца нязменным. Прымыкаць да галоўных слоў могуць прыслоўі выразна прачытаць, выразна прачытаны. Таксама дзеепрыслоўі чытаць лежачы, працаваць стоячы. Інфінітывы жаданне вучыцца. Было б вельмі добра, але гэта не ўся класіфікацыя. Мы разбіраем класіфікацыю словазлучэнняў. Класіфікацыя словазлучэнняў, яна праводзіцца паводле іх структуры, паводле прыналежнасці галоўнага слова да пэўнай часціны мовы і паводле сэнсавых адносін паміж словамі ў словазлучэнні. Падзяляюцца паводле структуры на простыя і складаныя. Простае з двух самастойных слоў. Да простых таксама, якія складаюцца з большай колькасці слоў, адносяцца
Калі ў склад уваходзяць складаныя граматычныя формы, напрыклад, буду чытаць кнігу, форма ступеняў параўнання самы высокі дом, складаныя колькасныя лічэбнікі 45 кіламетраў, а таксама фразеалагізмы бачацца гады ў рады. Складаныя словазлучэнні ўключаюць не менш за 3 самастойныя словы. Дзяўчынка з блакітнымі вачыма, спявак з высокім голасам. Паводле прыналежнасці галоўнага слова да пэўнай часціны мовы словазлучэнні падзяляюцца на іменныя, дзеяслоўныя і прыслоўныя. Таксама гэты тып класіфікацыі вы ведаць павінны. Іменныя словазлучэнні бываюць назоўнікавыя, мяккі снег, прыметнікавыя, мокрыя адрасы, лічэбнікавыя, другія дарогі, заменнікавыя, хтосьці з вяскоўцаў. У дзеяслоўных словазлучэннях галоўнае слова можа быць прадстаўлена дзеясловамі да вуліцай, дзеепрыслоўем, дзеепрыметнікам. У прыслоўных словазлучэннях галоўнае слова з'яўляецца прыслоўем. Як заўсёды, ёсць свае асаблівасці ў беларускай мове ў кіраванні словазлучэнняў і таксама ў іх ужыванні. Паехалі, і гэты слайд вы павінны вывучыць вельмі добра, таму што гэта вельмі часта сустракаецца ў тэстах. Вось гэтыя 9 пунктаў вы павінны вывучыць на зубок. Таму што кожнаму пункту я зараз буду даваць свае каментарыі. Асаблівасці кіравання ў беларускай мове ў параўнанні з рускай выяўляюцца ў наступным. Дзеясловы дзякаваць, падзякаваць, аддзякаваць, аддзячыць, выбачаць, прабачыць, дараваць, кіруючы назоўнікамі-заменнікамі патрабуюць давальнага склону. Дзякаваць бацьку, сястры, бабулі, дзядулю, выбачаць сябру. Мне, яму, ёй. Гэты прыклад, напрыклад, першы пункт асаблівасці кіравання ў беларускай мове сустракаўся амаль у кожным годзе ў сваёй варыянтнасці. Што гэта значыць? Гэта ці ЦТ, ці РТ. РТ падзяляецца на 3 этапы, і ён сустракаўся. Таму гэта будзе на вашай сумленнасці, на вашай нейкай матывацыі, калі вы гэта не вывучыце. Напрыклад, другі пункт. Пры дзеясловах жартаваць, насміхацца, смяяцца і гэтак далей ўжываюцца назоўнікі роднага склону з прыназоўнікам з. Насміхацца з малога, здзеквацца з чалавека. Таксама вельмі часта сустракаецца. Дзеясловы руху ісці, бегчы, ехаць, ляцець. Яны пры абазначэнні мэты дзеяння ўтвараюць словазлучэнне з вінавальным склонам назоўніка ці заменніка з прыназоўнікам па. Схадзіць па хлеб, ісці па яе. Калі ягады, грыбы, рыба, шчаўі, дровы, буракі, кмен і іншыя, то назоўнікі ўжываюцца ў форме вінавальнага склона з прыназоўнікам у. Пайшлі ў суніцы, паехалі ў дровы, выбраліся ў млын. Пры дзеясловах хварэць, захварэць, перахварэць і прыметніку хворы ўжываюцца ў вінавальным склоне з прыназоўнікам на. Дзеясловы ажаніць, ажаніцца патрабуюць творнага склону з прыназоўнікам з. У дзеяслоўных і назоўнікавых словазлучэннях з прыназоўнікам па ўжываюцца назоўнікі і заменнікі ў месным склоне, ездзілі па гарадах і вёсках. Сумавалі па блізкіх, па старадаўнім звычаі. У параўнальных словазлучэннях залежныя словы ўжываюцца ў вінавальным склоне з прыназоўнікам за. Старэйшы за сястру зрабіў лепш за суседа. Прыназоўнік праз ўжываецца для выражэння прычынных адносін. Спыніўся праз дождж, спазненне праз дождж, а таксама аб'ектных адносін пасля дзеясловаў са значэннем пранікаць, прабівацца, прамень праз шчыліну, прабіцца праз гушчар. У спалучэннях праз зубы, праз слёзы, праз сон. У спецыфічных словазлучэннях дом на 3 паверхі, падобны да брата, загадчык бібліятэкі, пазычала нажа, дасылаць на адрас, больш за 3 кіламетры, за 3 крокі ад мяне, яма на сілас, бачыў на свае вочы, прыйшоў а 5 гадзіне і іншае. Вельмі такі слізкі 9 пункт, таму што ён называецца ў спецыфічных словазлучэннях. Тут няма ніякага правіла, а проста даецца запіс у спецыфічных словазлучэннях. Вось гэта вось спецыфічнае словазлучэнне загадчык бібліятэкі ці загадчык кафедры, ён мне сустрэўся ў РТ 2019-2020 года у першым уже этапе. У нейкім этапе ў мне сустрэўся, і калі я рашаў тэсты, мне было вельмі цікава, як яно пішацца на самой справе. І вось некае правіла, каб даць, тут нават і не скажу. Я памятаю, што ў падручніку беларускай мовы, не помню толькі за які клас, у канцы кніжкі, у канцы падручніка ёсць слупок, дзе гэтыя выразы словазлучэнні запісаны.
Вось, і таму можаце там іх пачытаць. Некаторыя я вам даў на слайдзе. Напрыклад, калі глянуць 18 год, зараз я адкрыю зборнік і зараз адну хвіліну пагляджу. Адзначце словазлучэнні А16, якія адпавядаюць нормам беларускай літаратурнай мовы. Бачыце? Напрыклад, схадзіць па маслу, вось тут ёсць. Напрыклад, тут ёсць створаны на ўзор, добрая сабака, успомніць пра заданне, даглядаць за дзіцём. Ёсць А16. Цалкам заданне пра словазлучэнні. Здаецца. Здавалася б, лекцыя словазлучэнні вельмі проста. Цэлае заданне ў тэсце. Вось. І ў кожным варыянце. Варыянт 7, варыянт 10. Таксама глянем А16. Вось, але гэтыя спецыфічныя словазлучэнні, як можна сказаць, яны вельмі рэдка сустракаюцца. Да, мне гэта у тэсце папалася. Але вось я паглядзеў зборнікі, у тэстах больш і вось гэта вось кіраванне. Напрыклад, калі відавальны склон, калі давальны склон, калі родны склон, калі заменнік па, калі прыназоўнік па, калі прыназоўнік на, калі прыназоўнік у і за. У тэстах гэта даецца вельмі точна. Я яшчэ раз паўтаруся, што аўтарам тэстаў гэта вельмі выгадна, каб не было ніякіх потым пытанняў, каб было ўсё чётка, па правілам, таму што гэта ўсё даецца ў школьнай праграме. Вось і ўсё, на сёння гэты урок закончыўся. Я лічу, што вельмі сцісла, вельмі добрая тэорыя, якая вам дапаможа А16, напрыклад, як гэта было ў 18 годзе, здаць вельмі добра. Вось. І, напрыклад, калі вам спадабалася гэта відэа, то мне будзе вельмі прыемна, калі вы паставіце лайк, калі вы падпішыцеся на канал. Будзе удвая прыемней, калі вы падзеліцеся з гэтым відэа са сваімі сябрамі, аднакласнікамі, са сваімі нейкімі, можа быць, прыяцелямі і гэтак далей. Вось, таму яшчэ раз усім добрага настрою, добрай падрыхтоўкі да АЦТ і ўсім добрага дня. Чакаю на наступных лекцыях.